Знаходжанне на праезнай частцы ў стане алкагольнага ап'янення, адсутнасць святлоадбівальных элементаў – асноўныя прычыны, па якіх пешаходы трапляюць у бяду. І калі першае само па сабе абсурдна, то да другога, на жаль, многія ставяцца несур'ёзна. Што даказаў рэйд дарожнай міліцыі ў адзін з прыватных сектараў Брэста, дзе некаторыя вуліцы ўвогуле не асветлены. Вам рекомендация такая, если вы живете даже в городе, но вот как вы говорите, строите здесь дом, да. Соответственно, здесь вы будете находиться все чаще и чаще. Ну, у меня уже есть. Поэтому, да, как пускай он будет желание. все время с вами. Хорошо. Скарачэнне светлавога дня – яшчэ одна важная нагода – стаць прыкметней. Заход солнца у нас был в 17:26 сегодня, сейчас 18:31. Уже час, как вам нужен фликер на дороге. Жалезныя аргументы вырашылі спрэчныя пытанні. Парадаваў пешахода і той факт, што замест штрафу ў гэты дзень ён атрымаў карысны прэзент і папярэджанне. Как считаете, хорошо, что проводят такую акцию? Ой, хорошо, видите, вот отлично. За истекший период 2020 года зарегистрировано 121 авария с пешими участниками дорожного движения. Хочется отметить, что 21 человек погиб и 104 получили травмы различной степени тяжести. 16 человек находились в состоянии алкогольного опьянения. И 46 человек попали в эти аварии по своей же вине. Эксперымент, які мы правялі, даказаў вечарам і ноччу, калі вуліцы і двары дрэнна асветлены. Вадзіцелі бачаць пешахода з флікерам на значна большай адлегласці ў параўнанні з пешаходам без яго. Калі аўтамабіль рухаецца з блізкім святлом фара, адлегласць павялічваецца з 25-50 метраў да 130-140, а калі з далёкім амаль да 400. Адлегласць, з якой пазначаны флікерам пешаход, становіцца больш заўважнай, павялічваецца ў 1,5-3 разы і выключае магчымасць наезду на его. В случае нарушения правил дорожного движения пешеходами предусмотрена административная ответственность в виде предупреждения либо наложения штрафа от 1 до 3 базовых величин. В случае, если в момент нарушения пешеход находится в состоянии опьянения, санкция суровее от 3 до 5 базовых величин. Чым больш флікераў, тым лепш у межах горада. ДАІ рэкамендуе пешаходам пазначаць сябе святлоадбівальнымі элементамі на абедзвюх руках, насіць на рамянях і сумках. Аптымальны варыянт – 4 элемента адразу. А жыхары сельскай мясцовасці павінны быць пільныя ўдвая. Ім рэкамендуюць насіць камізэлькі са святлоадбівальнымі палосамі. Софія Бережная, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».